Бюджет Витебской области на 2018 год запланаваны з профіцытам у 49,5 мільёнаў рублёў. Праект галоўнага фінансавага дакумента рэгіёну адобралі на сумесным пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў і аблвыканкама і выносяць на чарговую сесію абласнога савета дэпутатаў. Акцэнт зроблены на забеспячэнне эканамічнага росту і выкананне сацыяльных абавязкаў. Праект прадугледжвае павелічэнне выдаткаў на ахову здароўя, адукацыю і сельскую гаспадарку. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Абласны савет дэпутатаў завяршыў вялікую працу, эмацыянальныя дыскусіі, барацьба за папраўкі ў мінулым, агульная сума даходаў бюджэту 1 мільярд 926 мільёнаў, расходная частка ў 2018 на 50 мільёнаў менш. У прыярытэце сацыяльная сфера, на яе фінансаванне накіруюць каля 70%, ахова здароўя атрымае 484 мільёна, адукацыя 620. Традиционно охвачены все отрасли, которые сегодня обеспечивают жизнедеятельность населения. Жилищно-коммунальное хозяйство, дорожное строительство, помощь агропромышленному комплексу. Планируется, закончить строительство Миорской центральной районной больницы. Существенные средства мы планируем вложить в реконструкцию онкологического диспансера. Ну и есть поручение главы государства по строительству дворца Батута в Витебске. У галіне жыллёва-камунальнай гаспадаркі з 2018 года субсідировать плануюць толькі паслугі па ацяпленні і падагрэву вады. Астатнія кампенсуюць аплаты насельніцтва і даходы камунальных арганізацый. На развіццё сельскай гаспадаркі ў наступным годзе выдзеляць амаль 104 мільёны. Плануецца працягваць падтрымку льнаводчай галіны. Надо четко смотреть, где приоритетно, куда вложить, где помочь. И как можно быстрее тогда получить отдачу. И надо понимать, что нужно сделать для того, чтобы сработали коллективы, чтобы получили объемные показатели, чтобы иметь мясо, иметь молоко, чтобы заработали наши мясоперерабатывающие, молокоперерабатывающие заводы, которые формируют нам сегодня не только прибыль, но и отчисление бюджета. Яшчэ адзін важны напрамак выдзялення сродкаў навука. Інавацыйны фонд аблвыканкама ў 2018 годзе складзе 9 мільёнаў рублёў і будзе накіраваны на рэалізацыю новых праектаў прамысловасці і адукацыі. Сёння ў Витебской области рэалізуецца некалькі важных праектаў у рамках дзяржаўнай праграмы інавацыйнага развіцця. Один из самых крупных проектов, который включен в государственную программу инновационного развития Витебского региона, это в Миорах строительство завода белой жести. Проект под 300 миллионов долларов. И, конечно, после строительства этого завода, скажем, как называют, не совсем перспективный район превратится в достаточно перспективный, с рабочими местами, с показателями, ну и с новой продукцией. Прыярытэтным у 2018 годзе застаецца развіццё прадпрымальніцтва на сяле і прыцягненне малога бізнесу ў прамысловасць. Задача стварыць не менш за 355 новых прадпрыемстваў, што дазволіць арганізаваць новыя працоўныя месцы і павялічыць уклад прадпрымальніцтва ў фарміраванне бюджэту. Артур Смалякоў, Дмітрий Котаў, навіны Витебск.